Вітанкі, вітанкі. Ох, якая у нас сёння гульня. Ох, якая гульня. Шикарняк. Так. Зараз все наладзім, зараз паглядзім, каб все працавала, усё было як трэ. Назва дакладная, тег дакладныя. Часик нібыта працуе, так, працуе. Окей. У мяне сёння талерка дранікаў, шклянка малака, шклянка квасу. Падрыхтаваныя шо піпец. Як вы можете заўважыць, беларусізатара няма. На ангельскім было б цяжкавата, таму сёння ў нас гульня з украінізатарам, то бок будзем гуляць украінскай мовай. Вітанкі, містер Сінкер. Вітаначкі. Зараз паварушым вачыма, гэта на пачатку стрыму варта зрабіць. Таму што сёння мы будзем шмат углядацца ў экран. Таму што графіка трошки спецыфічная. Паварушым і вачыма, і рукамі. Дранік. Ох, дранікі сёння ёсць. Ой, сёння ёсць дранікі. Цэлая талерка. Дякую за падрыхтовачку. З улікам мясцовага сюжэту не думаць аб дрэнным будзе цяжкавата, але я думаю, у нас атрымаецца. Дранікі, на жаль, без смятаны, але з малаком. Як же добра. Ну що, пачынаем? Як вы можете заўважыць, не гуляная гульня абсалютна, то бок я яе запусціў, пераправерыў, што яна працуе. Але там нічога не захавалася, таму што я толькі-толькі тыркнуўся ў пралог, у пачатак. Гуляць будзем павольна, гуляць будзем шчыльна, каб усё прачытаць, усё даследаваць, усё знайсці. Каб нічога не прапусціць. Звычайны ўзровень складанасці, пралог прапускаць не трэба. Штосьці ад спільноты плануецца. Ну, не ведаю, што гэта будзе, але няхай будзе. Вы гуляйце ў складаную ігру, якая не будзе весці вас за руку. Шануйце лес. Цярпенне, засяроджанасць. Выдатна. Пролог. Бачу ў іхніх вачах нянавісць і страх. Нібыта я вінен у пашырэнні той заразы. Нібыта я ёсць крыніцай усіх бед. Не магу схавацца ад іх. Не магу
уцячы, таму што лес паглынуў усе дарогі. Мы ўсе прырэчаныя. І вось так выглядае гульня. Выгляд зверху дуже нязвычна, але жарэм штосьці зялёнае. Дранікі. Хо-хо, дранікі. Вітанкі, вітанкі. Дум, дум, дум. Ну так. Першае, що ми бачимо у гульні. Шановна гаспадарства, що ми першае бачимо у гульні? Бульбачку. Картопля. Прыглядзецца. І адзінае, што расце на гэтай зямлі. Ну, все, я згодны тут жыць. Дыстылятор. Агурок, дзе... Не, сёння у нас супер чылова, таму дранікі. Самаробны самагонны апарат. Ну, тыповая вёска. Тыповае палессе, калі што. На стале ў нас пігулкі. Ага, інвентар працуе гэтак. І нататнік. Пакуль што пусты. О, мы можам цягаць мэблю. О, мы можам бегаць. Бегаць гэта добра. Акно забарыкадаванае, мы яго разбіраць не будзем, няхай далей будзе забарыкадаванае. У генератары скончваецца бензін. Трэба раздабыць поўную каністру. На ўсход бачу штосьці. На ўсход. Схованка. Замок заклінила, ну і начхаць. Там нічога важна. Металёвыя дзверы зачыненыя. Ого! Фотик знайшлі. Аптэчку знайшлі. І фото. Ну, фото нейкае не надта якаснае. Хто выпіў увесь бензін? Ну, не ведаю. Зараз будзем... Ого! Хлопча у нас доктар, відавочна. Ложак. Радыё. У эфіры нічога, але ў шуме нібыта можна пачуць галасы. Вы можете выбрать и взаимодействовать с объектами. На змена курсора. Ну, нормалево. Радиостанции некие. Шафа. Глядите, колькі усялякай халеры ў шафе. Відавочна, ключ трэба забраць. Медычная книжка. Вітанкі, Альсевіч, бро. Ну, выглядае няблага. Цікавая книжка. Запалки. 15 штук. 2 дошки. 3 пляшки самогонки. И анучы. О, мы можем пхаць мэблю, нават калі яе не гэта самае. Калі мы іх за іх не ўчэпімся руками нават. Адчынілі дзверы ключом. Матка воска. Калісьці гэта было шляхетна, але калі лес паглынуў усе шляхі, усім вітанкі ад Ніндзі.
Карацей, яно цяпер бессэнсоўна. Ага, то бок, каб клацнуць і даведацца пра прадмет, трэба падысці бліжэй. Драўняная лялька з разбітым абліччам. Яма. І, як вы можете заўважыць, у нас тут ёсць сістэма зроку. То бок, калі штосьці нам перагароджвае, мы гэта не бачым. І, адпаведна, гэта ў нас не ліхтарык, гэта ў нас зрок наш. Я спачатку падумаў, што гэта ліхтарык. Табе вітанка з чаціку, друганы. Так. Кабачка. Хворая. Трэба ёй дапамагчы. Калодзеж. Вяроўка. Матузок. І гэта ў нас плот, які мы не можам пераадолець. Окей. Тады куды ісці? Нам увогуле казалі на ўсход. О, яшчэ дошкі. Дошкі стакаюцца. Цвік. Давайте паспрабуем прайсці на ўсход. Не, тут дрэвы. Кудысьці ідзем. Кудысьці ідзем. Не ідзем. Вітанкі, вітанкі, Пюрбай. Добрага ўсім вечара. Мабыць, трэба разабраць в акно і пралезці ў яго. Давайте паспрабуем. Ага. Нельга разбіраць. Галоўны герой таксама адзначае, што гэта не той, каб добрая ідэя. Які-небудзь... О, там пакойчык. Дарэчы, у гэтай гульні, наколькі я ведаю, ідзе час. І я спадзяюся, што зараз падчас пралогу час ісці не будзе. Таму што мы тут даволі павольна ходзім сабе. Так, там мы штосьці закрылі за гэтымі дзвярыма. Дык можна было абысці іх, халера. Гэта што? І тут усё адно нельга прайсці. Прабел, каб пераскочыць праз плот, сур'ёзна? І тут яшчэ ў нас ёсць трываласць, не халеры сабе. Окей. Даследуем мясцовыя механікі, то бок бегчы мы бясконца не можам. О, сякера. Сякера гэта файна. Як у нас інвентар? Давайте поставим вось так. І у нас у руках сякера. А мы ёй вось гэтак махаем. То бок спачатку трэба замахнуцца і ўжо потым біць. На поясе хуткага выбару. ПКМ. Так, пачакай, як это. Так, я уже націскаў там. То бок, калі мы замахваемся, мы націскаем правую кнопку мыша. Каб пасля гэтага ударыць, трэба яшчэ левую націснуць. Калі мы просто адпускаем, то ён нічога не робіць насамрэч. Ні халеры сабе. Гэта будзе няпроста, калі шчыра.
І пры гэтым мы вытрачаем трываласць. Пастка, капкан. У лясу, у лесе, да халеры капканаў. Ого, шаша. Левы шып, каб бегчы, мы ўжо даведаліся. Ага, тут мапа ёсць. Выдатна. Лес паглынуў усе шляхі, каб і ўцячы нельга, карацей. Знайшлі лакацыю перакінутае дрэва. Запалкі. Анучы стакаюцца па 5. Дошкі стакаюцца па 10. І мы зараз яшчэ будзем крафціць. Не халеры сабе. І глядзіце, халера, у нас сякера ўжо па гэта самае. Ужо вытрачаная траціна ёйнай трываласці. Навошта ўцякаць, у сэнсе ўцякаць? Ну, сапраўды, я не супраць застацца, але, бачце, галоўнаму герою не падабаецца. Каб стварыць факел, нам трэба дошка, ануча, гарэлка і запалкі. Ні халеры сабе! У Don't Starve Together патрэбна толькі палка і трава сухая. А тут аж 4 кампаненты. Жосць. Давайте. Яшчэ інвентар, дарэчы, адкрываецца павольна. Карацей, трэба будзе звыкаць да таго, што літаральна ўсе дзеянні робяцца павольна. І што можа быць велічэзная з гэтым праблема. Давайте запалім нашу паходню. Плот. Эць. Калі мы... закінуты будынак. Калі мы пералязалі праз плот, мы хавалі паходню. Матка боская, што тут робіцца? Нябожчык. Яшчэ некалькі дзён і цалкам паглынецца. Тут нябожчык урос у дрэва. То бок дрэвы паглынаюць не толькі шляхі, а яшчэ і людзей. Нейкі дзіўны алень, які выглядае, шчыра кажучы, як нейкая вендыга. То бок трошкі чалавеча ёсць. Вопратка. Анучы бяром. Яны нам патрэбныя, каб крафціць. Усё усялякае рознае. Яшчэ вось тут дакладна мы бачым, што літаральна ніжняя частка ногі чалавечая, а верхняя гэта проста сабака. Не халеры сабе тут прышпільна. Мне падабаецца. Дрэвы, трава варушыцца. І мы бачым, што нешта там яшчэ варушыцца. Дзень добрый. Гэты, здаецца, яшчэ дыхае. Металёвы ключ. 21. Непрытомны, ніколі яго раней не бачыў.
мае пры сябе толькі ключ і якийсь часопіс ці журнал. Що за все журнал, да рэчы. Калі ён сюды патрапіў, то, мабыць, ведае выхад. Хутчэй за ўсё не захоча мне дапамагаць, таму мы яго хімікатамі патравім. Не халер сабе ў нас доктар. Але гэта не мае ніякага значэння. Мы яго прыцяглі да сябе да хаты. Я павінен выбрацца з гэтага клятага лесу. Чуеш, пацук? Дарэчы, у нас здароўя ні халеры няма. Я перыядычна чую іхнія галасы. Яны клічуць да сябе, заклікае павярнуцца дадому. Доктар, карацей, у нас не надта добры. Дзе выхад? Дзе? Гэтага чалавека мы прывязалі да крэсла. Пакажы мне, дзе? Я затаўку цябе як сабака. Нешта мы нядобрыя. Цяпер гэта... Вось дзе ў нас галоўны герой насамрэч. Скатыняка забраў міні-ключ. Замкнёны. Вопратка. Дрот. Ануча. Цяпер вось гэта наш герой. Доктар сябе адчуваў занадта добра, і нам гэта недастаткова экстрэмальна было. Таму цяпер мы гуляем за жэўжыка, які невядома як апынуўся сярод лесу, і доктар яму натоўк пысу. Мы можам скрафціць... Ну бачце, гэты жэўжык больш цямлівы, чым доктар, таму што ён яшчэ можа скрафціць і адмычку, і бінты. Доктар, нягледзячы на тое, што ён нібыта доктар, мог зрабіць толькі паходню. А тут мы можам і бінты зрабіць, і адмычку. Не халеры сабе. Як іх выкарыстоўваць? Куды я падзеў? Не-не-не. Як выкарыстоўваць? Трэба перацягнуць хутчэй за ўсё сюды і потым выкарыстаць. Адзін. Не, это не так працуе. Можна выкарыстаць, загоююцца раны, спыняецца кровацёк. А як выкарыстаць? Адмычка няхай там застаецца. Бінты. Нейкім асаблівым чынам мы націснулі на сябе у той час, калі ў нас былі бінты ў руцэ. Так, забарыкадаваныя дзверы мы хутчэй за ўсё адчыніць не можам, таму што яны забарыкадаваны, а вось схованка ў нас замкнёная. Адпаведна, мы хутчэй за ўсё з дапамогай адмычкі не выкінуць. Так.
Хм. Трошки незразумела ўсё ж таки. Гэтак мы можем толькі выкінуць. Холера. Вось у нас адмычка. Алло. Дарэчы, у нас адаргенілася ўсё ХП. То бок адзін бінт можа адхіліць павольна, але адхіліць літаральна ўсё. Так, мы гэтак просто выкідаем. То бок лухта. Ну вось адмычка. Стакаюцца по 5. Штосьці я не цямлю. Можа, дарэчы, тут штосьці ёсць, кіраванне. Другая атака, бег, скок, ухіленне. Ухіленне? Тут ёсць додж. Мапа. Журнал. Меню навыкаў. Вау! Трэба зараз будзе паглядзець. Змяніць Е. Так, пачакайце. Не, гэта не тое штосьці. Змяніць. Навыкаў у нас няма. О, сапраўды додж. Прычым гэта не нейкі накіраваны додж, гэта ён просто адскоквае назад. 2 скока за 1/4 стаміны. Але, ну, у мяне ёсць адмычка 8. Як яе выкарыстаць? Давайте яшчэ раз заглянем у параметры. Хот-бар, то гэта у нас асноўнае дзеянне ЛКМ. Ну, ЛКМ я клацаў. Вось. Вось у нас у руках зараз ёсць адмычка, вось зараз няма. Вось мы яе дасталі. Нават анімацыя ёсць. Стоп. Заціснуць. Заціснуць. І тады у нас вось адкрываецца гэткая халера. Даследаваць, прыглядзецца і выкарыстаць адмычку. О! Ну, гэта трошки невідавочна было, але рыдлёўка. Бяром. Ліхтарык. Бяром. Цяпер у нас ёсць рыдлёўка, а захоўвацца можна? Рыдлёўку цалкам зламалі аб дзвер. Рыдлёўкі больш няма. Не, ўжо няма больш рыдлёўкі арыгана. Адчыняем дзверы.
Дзесьці там у нас чакае халера доктар. Неяк ужо занадта страшна. Ага. Хто там? Там хтосьці ёсць. Прашу, выпусці мяне. А, ліхтарык хутчэй за ўсё ж садзіцца, таму трэба трошкі шпрыц. Знайшлі шпрыц, окей. Радыё. Цяпер з крывёю. Доктар хто? Ну, гэта вось гэты мясцовы доктар, за якога мы на пачатку гралі, які выявіўся трошки пашкоджаным сітуацыяй, у якой апынуўся. Так, тут же ж яшчэ пакойчык мусіць быць. Так, зараз у нас ноч. Краты. У чалавечы памер, то бок там хтосьці сядзеў. Адчыніць нельга. Штосьці тое, што мы выйшлі, а ніяк нам не дапамагае. Ага, драўляныя дзверы за шафай. Матка боская, шо? Шаноўны доктар тут рабіў, глядзіце, ложак у крыві і з рамнямі. А, мы ж не залілі бензу, таму тут і цёмна. Мы ж не знайшлі бензин. То бок паліва. Бензин. Ножка стола. Поставим. Это у нас будет зброя. Поставим вот сюда. Больше ничего. Пустой. Для того, каб заправіць генератор, возьмите каністру, наведзіце на яго курсорам і трымайце ПКМ. Пасля чаго трымайце ЛКМ, чтоб ліць. А шо так складана? А, хутчэй за ўсё трэба паставіць ось так. 3. Все залили. Ну, доктора хто тут няма, тут ёсць просто нейкі дзёбнуты доктар лясны. Бярем кій. А замест радыё у нас тут халера-нябожчык. А ёсць святло. О, лямпа. Ні халеры сабе. Шо у вас тут адбываецца? Насамрэч, вось гэткая эклектыка, аб'яднанне электрамеханічнага і біялагічнага мне падабаецца. Замест вачэй 2 вентылі, з шырокага рота голас. То бок гэта ў нас радыё. Шаноўнае гаспадарства, вось гэта ў нас радыё. Што мы з ім яшчэ можам зрабіць? А, толькі паглядзець. Калі яшчэ ёсць нейкія опцыі, на іконцы яшчэ плюсік нейкі з'яўляецца. Окей, будзем ведаць. Што у нас тут адбыва? А, 4, 8, 9, 2. Окей. Дзякую, радыё. 4, 8, 9, 2. Дзень добрый. Так, дзверы не адчыняюцца. Ці, магчыма, яны адчыняюцца ў іншы бок.
Не могу протиснуться. Боевая система лютая. У тем сенсе, що усе лаяліся на старыя Silent Hill, що там незручна біцца з врагамі, а тут, бляха, увогуле трэба замах правой кнопкой мыши, ударить левой кнопкой мыши. Ні халеры не просто. Так а навошта я адчыняў гэтую халеру, калі яна насамрэч не адчыняецца? Хтосьці блакуе гэтую дзвер, то бок яе. А можа яе трэба разбіць? Окей. Дарэчы, ножка стола даволі моцная ў тым сэнсе, што яна не ламаецца. Я так і ведаў. Не атрымалася. Не атрымалася яшчэ раз. Во, атрымалася. Атрымалася. Фух, мертвый человек. Пластмассовая куртка, маленькая пластмассовая куртка. Берем. Гэта ж халера металлічная, якая яшчэ робіць дрынь-дрынь-дрынь. Магчыма, трэба ударыць, а я неяк прапусціў. Хе-хе-хе, шо ты хе-хе-хекаеш, алё? Сам впораюся. Що робиться? Світло зникло. Матка боская. Нам далі ачыўку за тое, што мы прайшлі пралог. Як я разумею, галоўным героем гульні будзе трэці чалавек. Спачатку мы гулялі за доктара, потым за нейкага няшчаснага жэўжука, якога доктар скраў і катаваў. І першы і другі скончылі даволі дрэнна. І мне відавочна трэба уважлівей сачыць за тым, што гульня піша, таму што усялякае рознае ў розных месцах пішацца і можна прапусціць. Ось так як. Мы, дарэчы, выглядаем зноўку як той жэўжык. Начны ты самы. Няхай будзе прахістак, я забыўся слова. Тут вы знаходзіцеся пад уплывам захісной субстанцыі, якая дапаможа вам перажыць ноч. Што? Якая субстанцыя? Печ. Прыемнае цяпло, якое ідзе ад печы, у паветры адчуваецца дзіўны, але добра вядомы смурод. Запах захісной сумесі, якая забяспечвае мне бяспеку. Яна парыць з катла і распаўсюджваецца па ўсяму дому доўгімі трубамі. Да таго часу, пакуль я вось у сярэдзіне гэтага, у мяне ёсць шанс перажыць ноч. Прыглянуцца і яшчэ пляшка нейкая стаіць. Прыглядзецца да печы. Калі я прыбыў сюды колькі дзён таму, печ ўжо была фактычна гатовай. Мне заставалася толькі яе запаліць.
Гэтая хата павінна была стаць нашим прыбежышчам. Здаецца, так гэта перакладаецца. Жыхарам гэтага лесу не патрэбна ўдыхаць гэтую гідоту. Дзіўная пляшка. Невялікая інструкцыя. Па-за зонаю захісной субстанцыі ў начны час 99% верная смерць. Рэкамендуецца пільна наносіць яе на ўсе паверхні перад начоўкай. Гэта захісная субстанцыя, яна, вось бачыце, трубамі расцякаецца па ўсяму дому і абараняе яго ад чакосці ўначы. Увага! Нават правільна прыгатаваная сумесь не гарантуе 100% бяспекі. Пільнасць. Рэкамендуецца заставацца ў добра абароненых памяшканнях і ў добра асветленых месцах для того, каб мінімізировать рызык. Заглянуць у каструлю. Пусты баняк, я яго ніколі не выкарыстоўваю, вось гэта стаіць. Не адчуваю ані голаду, ані смагі пасля выпадку, які здарыўся некалькі дзён таму. Толькі адна рэч не дае мне спакою. Гэтыя грыбы, гэтыя чырвоныя, што пульсуюць, здаецца мне гэткімі апетытнымі. Матка боская. Окей, гэта нейкая механіка, якой мы яшчэ не ведаем. Відавочна, трэба знайсці нейкія грыбы, каб іх тут нейкім чынам прыгатаваць невядома дзеля чаго. Грыбы з бульбачкай, абсалютна. Гэты лес мне падабаецца ўсё больш і больш. Так, печ выдатная, печ падабаецца. Лямпа. Не гарыць. Шафа. У шафе ануча 11 цвікоў, фотаздымак. Дарога дадому. То бок лес паглынуў не ўсе дарогі. Нейкая адна засталася. Цікава. Нешта тут з бяспекай не надта. Давайте шафу вось гэтак падапхнем, каб гэтую дзірку ў сцяне закрыць. Так, лямпы, дарэчы, таксама можна пхаць. Цікава, будзем ведаць. Пастка. Пасткі пад вакном усё яшчэ адкрытыя. Сённяшняя ноч была спакойная, надзвычайна спакойная. У шафе у нас ёсць матузок, 2 пляшкі гарэлкі, 2 пустых пляшкі і кніжка пра грыбы. Ага! Ужытак з грыбов. Дапаможнік, карацей. Окей, гэта нам спатрэбіцца. Ложак. З ложкам мы нічога не можам зрабіць. Лямпа не гарыць. Вокны можна забарыкадаваць. Пад гэтым вакном і пад тым няма ніякіх пастак. Гэта не надта бяспечна адчуваецца. Гэта сцяна. Але сцяна з адтулінамі, таму праз адтуліны мы можам трошки бачыць, што там адбываецца. Гэта прышпільная механіка, дарэчы. Не рупі, мне ж страшно. Так. Мы пхаем мэблю, калі ідзем. Асцярожней з пасткай. Мы ж бегаць можам. В акно. Мы можам толькі забарыкадаваць, калі знойдзем сабе драўніны. Хутчэй за ўсё ж такі трэба выйсці вось гэткім чынам.
грибочки. Мы знайшлі грибочки. Нокс нагадвае. Ну, насамрэч, гэткія раней былі распаўсюджаныя гэткія прашпілы са зрокам. Але відавочна, гэта ні халеры, не папсовая механіка. І яна выкарыстоўваецца толькі вось гэткімі незвычайнымі гульнямі. Бак генератару напэўна паўпусты. Нябожчык у нябожчыка запалкі, у нябожчыка ануча і у нябожчыка паходня. Запусти генератор да цемры. Хавацца ў цені не атрымаецца, яны ўсё адно прыйдуць. Окей. Не. Яшчэ не цемра. А як даведацца, цемра зараз ці не цемра? Ну, просто вось для мяне вось гэткі зрок дужа падобны да ліхтара. Адпаведна, нібыта зараз цемра, але хутчэй за ўсё не. Калодзец. Для калодзежа трэба дошкі. Піла патрабуе бензін, і хутчэй за ўсё піла ператварае драўніну на дошкі. Ага. Зноўку замкнёна. Забарыкадаванае в окно. Вось мы абышлі кругом. Мапа ёсць? Мапа. Ох, не халеры сабе. Окей. Мапа, так бы мовіць, ёсць. Нябожчык. Анучу забираем. Дрот забираем. Халера собаки. А що нам робити з собаками, коли ми їх сустрінем? У нас ж навіть зброї ніякої нема. Вітанки, ціртки, вітаночки. Бач, яку ми цікаву халеру запустили. Калі мы бяжым, мы глядзім выключна ў той бок, куды бяжым. Калі мы ідзем, мы можам варочаць галавой. Прышпільна. І, дарэчы, вы можете заўважыць, што вось той надпіс пра бяспеку ён знік. Опа. Каплічка. Штосьці мне не хочацца набліжацца да вось гэтай жэўжыка. У нас пакуль што зброі ніякай няма. У нас ёсць факел і ўсё. То бок. Адна няшчасная паходня. Спалены будынак. Спадзяюся, мы ўсё ж такі неяк зможам заўважыць пачатак цемры. Матузок. Я бачу собака. Я раблю рыт-рыт. Ён зашоў у будыначак. Так. Знайшлі бенз і шыну. На яку халеру нам шына? Рыт-рыт. Паліва мы знайшлі дужа няшмат, таму хутчэй за ўсё нам на ноч гэтага не хопіць. Вітанкі, беляшек.
Вітанки, вітаначки, дякую рейдерам. О, собака. Ретрит. Ну, сраку. Ён бяжыць за нами? Здаецца, не. Вітанки, вітаначки, вітанки і камат. Дякую, що зазірнули на наш жудасны кастрычнік. То бок мы з вами прайшлі System Shock другі. System Shock піпец які кайфовы, але і блізка не такі жудасны, як Darkwood. Darkwood нашмат больш такі дыскамфортны. Мне нават цяжка апісаць. Цвік. Дошка. Собачки няма. Отрутный гриб. Окей. Шабачка. Ретрит! Холера, мы знайшлі там на самым дне палева. Ці хопіць? Драгонфрукт. Ну, вось ниндзя любіць гэткую экзотычную халеру, а мне не спадабалася. Нічога надта асаблівага такога, што мяне б магло зацікавіць. Бульбачка лепш, умоўна кажучы. Малаток у гэтую гульню, здаецца, пачынаў. То бок ён запусціў адзін стрым і ўсё. Дранік. Жарем дранік. Дранікі на месцы. Так. У нас, дарэчы, месцазнаходжанне нас на мапе не адзначаецца. Я гэткае люблю. Я гэтка паважаю. Дарэчы, мы прыбеглі да хаты. А, і вось калі мы на тэрыторыі свайго дому, мы пад абаронай вось гэтай халеры. Бачыце, зноўку з'явіўся значок. А, вы не бачыце, таму што ён за маёй вэбкай. Трэба, мабыць, будзе вэбку перасунуць наступнага разу, таму што яна загароджвае літаральна ўвесь інтэрфейс. А, ось у нас унізе написано колькі бензу. 2/5. Вітанки, вітанки, бляш. Бульбачка, не, у нас сёння дранікі, у нас сёння бульбачка сапраўдная. Халера, нам трэба гадзіннік. Я ведаю, што ў гэтай гульні ёсць гадзіннік, і ён нам дакладна трэба. Каб арыентавацца ў часе. Што гэта за месцо? Ага. Бачыце, хто там? Там нейкі халера дэман. Ну я ў сраку. Нагадаю, што ў нас няма аніякай зброі. Вось абсалютна. А там хтосьці хаўкае. Хто там, халера? Страшна. Дранікі з батата. Не, ну так робяць жа ж нібыта дранікі з гэта... З чаго іх звычайна робіць? Вось гэта... З кабачкоў, во. Мне кабачкі не падабаюцца, таму я відавочна не раблю, але агулам... Ну, можа і робіць, дарэчы. А! Ля, собака. Не наближаемся. Гэта у нас атрутныя грыбочки. Так, атрутныя грыбочки. Целая поляна грибочков. Ухваляю.
Мне тут падабаецца. Толькі рабіць няма чаго. Запечаны з фаршам усярэдзіне. Наконт гэтага у мяне таксама ўсё супер проста. Я каб калі хочацца зрабіць вось звычайныя, абсалютна звычайныя дранікі смачней, я дадаю ў іх фарш, просто ўмешваю ў цеста. Атрымліваюцца тыя ж дранікі, просто трошкі смачнейшыя. Рэт-рэт. Халера. Во-во-во, вось гэта была атрутная паляна. Скрынька. Адмычак. Мы можам скрафціць адмычку. Яшчэ не можам. Трэба яшчэ адзін дрот знайсці. Ідзі ў сраку. Это что такое? Ты шо? Ты шо? Шановны! Локация поваленное древо. Ні халеры сабе. Халера лось. Табор воўка. Лагер, то бок. Гэта NPC. Размаўляць. Твой смурод чуць аж за мілю. Аж за 1,5 кіламетры будзем размаўляць нашымі гэтымі меркамі. Табе пашчасціла, што я не люблю падаль. Тушко. Прыхоўвае сваё аблічча пад капюшонам, мокрая зямля і поўсць. Не надта ён прыхоўвае сваё аблічча, дарэчы, бачна, што гэта воўк нейкі. А мы, відаць, чырвоны капялюшак. Просто курыцамі нарэзаць, у муцэ паваляць, часнаку дадаць і пасмажыць. Усё ж такі бульбачка лепш. Будзем шчырымі. Я ведаю, што шукаеш. Я дапамагу табе павярнуць страчанае, калі ты дапаможаш мне ў адной справе. Як ты на гэта глядзіш, таварышчу? Нахіляецца да мяне, даносіцца ціхае хіхіканне. Я так і ведаў, што цябе гэта зацікавіць. Перш мы ўкладзем угоду, ты мусіш давесці, што можаш яе выканаць. Пакажы, чаго ты варты, залезь у глухі лес. Ты думаеш, гэта так проста? На тваім месцы я б добра падрыхтаваўся да гэтага падарожжа. Калі туды прыбудзеш, зможаш знайсці мяне ў гэтым месцы, запамятай яго. На мапе пазначаеш штосьці. Гэткі, як ты, заўжды прыпаўзаюць да мяне. Мы можам з ім гандляваць, мы можам з ім размаўляць, можам яму паказаць прадмет. Паказалі ему пластмасовую курку. Прекрасная рэч, чудова пасуе для індульгенцыі. Для індульгенцыі. Татушка то ўжо таварыш. Вось пакуль мы не давядзем, што мы вартыя ўвагі, мы тушка, а потым, магчыма, і таварыш. Якая халера індульгенцыя? Воўк вырывае фотаздымак з маёй далоні, уважліва яго вывучае. Гэты шлях, гэтая дарога, яна ўжо даўно не існуе. Зарасла, як усе іншыя. Кінуў фотаздымак на зямлю. Забудзься на гэтую дарогу дадому, тушко. У гэтым лесе ўсе дарогі вядуць да дупы.
гандляваць. Ох, матка боская. Можна даць яму алкаголю. Вартасць 15, адпаведна, у нас ёсць 30. Бенз. Вартасць 48. Не, мы гэта сабе не можам дазволіць. А, ён яшчэ запалкі прымае. Вартасць 3. Зноў ж таки, нам трошки не хапае, А ты можаш разліць одну каністру на 2? І мы палову каністры набылі бы з велічэзным задавальненнем. Не? Так. Изостушка 40. Металловая труба 60. Дрот 30. Бляха, дрот нам трэба, каб скрафціць адмычку, каб адчыніць ось тую скрыньку. Там можа быць шо вартае. Давайте мы гэтак і зробім. Коробка скрыні з інструментамі 200. Батарейка 9 вольт 50. Пустая пляшка. Фальшфеер. Нехалер сабе, ліхтарык нармалёвы. Магазин. Пісталет. Каркас пісталета. То бок. Нас настолькі няма зброі, што каб яна з'явілася, нам трэба будзе скрафціць. Нехалеры. Ланцуг 150, гэта відавочна таксама мелі зброя. Дэталі вагнепальнай зброі 450, 450, 900, а калі дадаць яшчэ набойчыкі, атрымліваецца 1000, каб маць магчымасць шпуляць з пісталета. Гадзіннік. За гадзіннік 300 талераў, не халеры сабе. Ні халеры сабе. Так, пачакайце. Карацей, нават калі па лічбам яно не пасуе, ёсць імавернасць, што ён згадзіцца. То бок я просто наабум клацнуў і мы набылі каністру бензіну. Нормалёва. Добры ж гадзіннік, электроніка. Не, я бачу, што гадзіннік добры, але бляха 300. У нас ёсць 2 запалкі, у нас ёсць 6. Калі мы запрапануем яму 2 запалкі, ён хутчэй за ўсё не пагадзіцца. Так. На твоем месцы я б не падыходзіў, я б не выходзіў далёка адсюль. Хіба што табе набрыдла твоё пацучае жыццё, тушка. Мала хто павярнуўся з густога лесу, карацей, лес мала таго, што можа забіць, ён яшчэ ператварае людзей у штосьці дрэннае. Зараз што нам трэба зрабіць? Мы здабылі сабе бензу. Нам трэба зараз будзе праскочыць міма лася, міма сабака і дабегчы да хаты. Мапа? Во! Лагер воўка. Нам, карацей... А, вы бачыце, дарэчы, бачыце, змянілася асвятленне. Штосьці мне падказвае, што набліжаецца ноч. Вечарэе. Як хутка яно вечарэе, я не ведаю. Але відавочна трэба хуценька бегчы да хаты. Хуценька. Пакуль не набудзем гадзіннік, мы можам арыентавацца выключна па святле. Гэта дрэнна. Вось мы прыбеглі да хаты. Дзеці. Бенз. Заливаем бенз.
Мы прыцяглі амаль што цэлую каністру, але ўсё адно хапіла не на поўнае гэтае... яго ж запусціць яшчэ трэба. Штосьці мне падказвае, трэба шафай закрыць гэтую адтуліну. Лямпы запалім. Дзе лямпа? Тут же яшчэ была. Во. Штосьці мне ўжо страшна, калі шчыра. Давайте будем глядзець у вакно, каб разумець это самае. Пасля таго, як у нас змяняецца асвятленне, колькі часу трэба, каб прайшло, каб прыйшла ноч. Карацей, трэба напіхваць у гэты шпрыц усё запар, і калі ён набярэцца ўвесь, гэта, калі не памыляюся, прамацоўка, так? Так, ужо ноч ці не? Як і раней, у нас аніякай зброі. Зачынім дзверы. Я сюды не заходзіў, божухна. Верстак? Варштат, то бок. Ну, вось зараз ужо дакладна ноч. Давайте сунемся у тое памяшканне, у якім ёсць святло. І падалей ад вакна. Вось. Вось так заб'емся паміж лямпай і печкай. І будзем спадзявацца, што нічога дрэннага не здарыцца. Вечар даволі кароткі. Страшна, калі шчыра, страшна, што піпец, таму што не ведаеш, чаго чакаць. Я ў гэтай гульню не гуляў, адпаведна, што тут зараз здарыцца, ніякіх ідэй няма. Але, калі што, дранік нас уратуе. Абана. Гэта што? Нейкія ззянні ў цемры. Дранькі, дарэчы, не смажаныя, а запечаныя. То бок не на патэльні, а на блясе у духоўцы. Які тут шыкоўны гук. Вось што я вам скажу. Вы паслухайце, як яно гучыць. То бок візуал у гульні не надта звычайны, але ось гук. Гук аж надзвычайны. ГГ не спіць? Ну, нам нічога не пісалі.
Нам вось што пісалі, што галоўны герой не адчувае ні смагі, ні голаду. Хутчэй за ўсё яму і спаць не трэба. Так ці інакш, калі шчыра, мне было сыкатна спаць у гэткай сітуацыі. Вось таму тут і вар'яцеюць. Не, вар'яцеюць тут таму, што лес. Гэта зазначана чётка. То бок людзі вар'яцеюць таму, што лес змяняе ўсё. Лес паглынае шляхі, лес ператварае людзей у невядомыя халеры. Гэта ўсё лес. А недасыпы, дэдлайны, яны засталіся ў мінулым. У нас тут канкрэтны постапакаліпсіс. Звычайны свет знік. Так. Ну, за межамі святла лямпы ні халеры не бачна. Що гэта за гук? А, гэта мы дзень перажылі. Гандляр. А божухна, шо гэта за... А, вось. У нас зараз спыненне часу. Калі мы перажылі ноч, нас на некаторы час пакідаюць у спакоі, дазваляюць рабіць усялякія нашыя рэчы. Час пры гэтым не ідзе. 24 гадзіны. Гандляр. Вітанкі, гандляр. Гандляр у нас аж люты сталкер. Перадо мной стаіць чалавек майго росту. Разматвае шкло у яго шаломе, я ледзь пазнаю трывожна знаёмыя рысы яго аблічча. Ну, калі ён знаёмы, адзін знаёмы, які зараз у яго можа быць туташні, гэта доктар. Той, які яго скраў і катаваў. Масіўны шалом, прыкрыты старым мехам, стварае ўражанне, нібыта ён урос у яго ненатуральнае белае цела. Я памятаю яго. А, гэта ён уратаваў мяне ў будынку лекара. То бок гэта той жэўжык, якога мы выпусцілі і забілі. Ну, у тым сэнсе, што мы таго забілі. Чалавек працягвае мне сваю чорную руку, замазаную вуглём. А, вось ён на руцэ сабе піша, таму што не можа размаўляць, відаць. Браце, нам патрэбна трымацца разам. Ну, окей. Ягоныя губы варушацца, вусны, але усе гукі глушацца ягоным шаломам. Велічэзны мех. Пакажам яму фотаздымак. Усе дарогі вядуць у глыб лесу. Не атрымалася. Так, а у нас же ж яшчэ была пластикавая курка. Мы яе аддалі ваўку, атрымліваецца. Гандляваць. Так, што мы тут бачым? Мы бачым хімерны грыб, што зяе. Прыдатны да прыгатавання. Расце ў цемры. Гніе. Гадзіннік таксама 300 рублёў. Талеру. Лепш будзе талеру. Частка вінтоўкі. То бок мы можам сабраць сабе пісталет. Мы можам сабраць сабе вінтоўку. Дрын.
Не халеры сабе, дрын ёсць. Што мы зараз можам набыць? Мы ні халеры не можам набыць, калі шчыра. Але нам патрэбен дрот, каб зазірнуць вось туды, дзе была скрынка, і адчыніць яе. Дрот 30, цвікі 1, мотузок 20. Шыну ён не хоча. А чаму ты не хочаш шыну? Увогуле, мы паклалі сабе ў кішэню шыну. Ну, аддамо матузок, анучу і 3 цвіка. Глядзіце, мы вытрачаем рэпутацыю. Для таго, каб штосьці набыць, мы вытрачаем рэпутацыю у гандляра. То бок не абавязкова раўняць лічбачкі, у нас яшчэ ёсць нейкая рэпутацыя. То бок мы выкарысталі да халеры рэпутацыі ў ваўка, таму што мы ў яго набылі каністру паліва, не зраўняўшы лічбачкі. Насамрэч, вось я зараз возьму сабе дрот, але пакуль што больш нічога браць не будзем. Мы паэканомім некаторы час, каб набыць гадзіннік. То бок нам трэба яшчэ 2 дні перажыць неяк. Тады можна будзе набыць гадзіннік. Калі нам даюць 100 рэпутацыі кожнага разу, калі мы дажываем да ранку, мы набудзем гэткім чынам гадзіннік праз 2 дні. Што яшчэ ёсць карыснае? Ізастужка, у нас ж была, дарэчы, ізастужка. Ці мы яе ваўку аддалі? Мы, здаецца, яе аддалі за паліва. Газавы бак. То бок гэта нібыта граната? Гранату з яго можна зрабіць, ці што? Батарэйкі, дарэчы, хутчэй за ўсё патрэбныя ў ліхтарык. Ліхтарык. Цэлы, цалкам зараджаны ліхтарык. Таксама 300 талераў. Окей. Всё, пакуль што хопіць. Нам патрэбен гадзіннік. Нам піпец як патрэбен гадзіннік. Так. Адмычка. Выдатна. Дарэчы, у нас інвентар не той, каб вялікі. Выкінем гэтую шыну, няхай тут валяецца. Пакуль што. Хутчэй за ўсё, у нас дзесьці там ёсць скрыня нейкая. Чаму нам не пішацца, як працуе гэта спыненне часу? Я падазраю, што гэта час пойдзе, калі мы выйдзем з хаты. Так, гэта што там варушыцца? Грыбочкі. У адным з кутоў выраслі грыбочкі. Хімерны грыб. Мы здабылі хімерны грыб. Мы толькі што прачыталі, што хімерныя грыбы яны псуюцца з часам, таму закінем сюды яго. 20 з 50 ёсць. У пастку ніхто не патрапіў. Ложак, дарэчы, ёсць, то бок магчыма, мы можам спаць, але тут, як я разумею, увесь сэнс у тым, што супер стрэсовыя ночы, адпаведна, не да таго.
То бок першая ноч у нас спакойная, хутчэй за ўсё мы дарма вытрацілі бенз. Але што паробіш, я гайды не чытаў. Таму што вытрацілі дарма, то вытрацілі. Што мы можам зрабіць на варштаце? Бінты з алкаголем. Эфектыўныя для глыбокіх ран. Нармалёва. Капкан з ланцугом. З металлолому. Антыдот. Абараняе ад атруты некаторы час. То бок яго трэба прынимаць да таго, як атруцішся. І я дуже не люблю гэткія сітуацыі ў гульнях і ў жыцці. Таму што звычайна ты не падазраеш аб тым, што ў будучым праз пэўны час вось ужо хутка ты атруцішся. Звычайна атрута здараецца нечакана. Панель паляпшэння хуткага доступу. О. А нам для гэтага яшчэ трэба варштат палепшыць. Пляшку з газам можна зрабіць. Капкан з ланцугом — это розныя рэчы. А чаму у нас два варыянты паходні? Чым яно адрозніваецца? З бензу і з алкаголю. О! Прышпільна. Лікуе... Не, тут чётка написано абараняе ад атруты некаторы час. Пра лікаванне ад атруты нічога не написано. Ну ты бачиш, якая гэта гульня. То бок тут гэта відавочна істотная заўвага. Хутчэй за ўсё, а ніякага табе лікавання не будзе. Абароніць, а ось вылікаваць не. Так, ну шо? Захоўвацца нейкім чынам нельга. Як я разумею, тут захоўванне адбываецца ось зранку і ўсё. І без варыянтаў. Ух, матка боская. Вітанкі, крывічанка, дзякуй за падаруначкі. Віншую тых, хто атрымаў падарункавыя падпіскі. Вітаю сярод мышапавукоў афіцыйных. Дзякуй, крывічанка. Хайп-трейн другого ўзроўню. Нарэшце ниндзя подпісаўся. Так. Гэта моя улюбёная мадэратарка, якая на стрымы не ходзіць, не падпісваецца і ўвогуле ігнаруе, сядзячы побач на канапе. Так, ну шо, спрабуем выходзіць. Хутчэй за ўсё, вось зараз мы адапхнем гэтую шафу і час пойдзе. Глядзім. Яшчэ не пайшоў. Тады, хутчэй за ўсё, гэта звязана вось з знаходжаннем у бяспечнай вось гэтай мясцовасці. Чыста механічна можа проста быць забаронена тое, што каб вісеў статус атруты. Ну, пакуль мы не праверым гэта уласнай дупай, мы не дазнаемся, таму што вось як працуе гэты самы абарончая камізэлька супраць радыяцыі ў сістэм шоку другі, мы дазналіся толькі калі
палезлі ў радыяцыю, апранутыя ў гэты касцюм. І ніяк інакш. Схованка, ўсё яшчэ закрытае, мы ўсё яшчэ... Так, вось мы выйшлі з зоны абароны, але ўсё яшчэ спынены час. Цікава, цікава. Магчыма, ўсё ж таки трэба нейкія гайды чэкнуць трошачкі. Трошачкі. Дзякую, крывічанка. А, гэта Беляшак падпісаў крывічанку. Віншую з падпісачкай. Хайп-трейн, ну. У нас тут звычайна супер спакойна, таму гэта досыць незвычайная халера. Таму не будзем спяшацца яе перарываць. Бяспечная зона, дарэчы, у нас скончваецца дужа непадалёк ад дому. Вось глядзіце. Вось на такой адлегласці ўжо няма. То бок літаральна 3 метры ад хаты і ўсё, ўжо не бяспечна. Прышпільна. А вось гэтую адтуліну ў сцяне нам дазволіць потым адрамантаваць. Таму што хутчэй за ўсё на наступныя ночы нам патрэбна будзе і барыкадаваць вокны, і расстаўляць пасткі, і усялякае гэткае. Дарэчы, давайте паглядзім, колькі бензу мы спалілі за ноч. За ноч мы вытрацілі 1/5. То бок, наколькі я памятаю, тады у нас было вось дзесьці прыблізна на 3,5, зараз 2,5. То бок, таго, што зараз заліта, ўжо яшчэ хопіць на 2 ночы. Окей. У гэткім выпадку нам трэба вызначыцца, што рабіць. У нас ёсць пазнака падзямелле. У нас ёсць пазнака паваленае дрэва, да якога мы зараз пабяжым, таму што нам трэба там скрыню адчыніць. Гэта ў нас нейкія пераходы ў новыя лакацыі, а гэта тое месца, куды мы мусім пралезці. Воўк тут нам пазнаку паставіў, маўляў, вось сюды нам дайдзі, і тады, магчыма, я вось вырашу, што ты нармалёвы чувак. Нармалёва. У падзямеллі спяшацца не будзем. Вы шо? Сыкатна ж. Для таго, каб пайсці ў падзямеллі, што найменш трэба будзе здабыць нейкую зброю і нарабіць паходняў. Ну, мы ведаем, як гэта робіцца, таму што мы з вамі на канале прайшлі Darkins Dungeon. Трэба паходня, трэба ежа, бінты, всялякая гэткая. А зараз мы, атрымліваецца, пойдзем куды? Мы адчынім скрыню, потым пойдзем вось тутака ўверх. Паглядзім, што тут. Ну шо, пабеглі? Вось мы выйшлі. Вось мы выйшлі далёка ад дому, і час пайшоў. Зараз у нас ранак. Халера. Я ўмазаўся ў атрутныя грыбы. Шчасце-то якое. Статус атруты вісіць. Ён... вось зараз скончыўся. Калі уляпацца ў атрутныя грыбы, ХП зменшыцца на 1/4. Нядобра. Халера, ідзі ў сраку.
Там скрыня такая файная, а ты тут вылезла скотыняка. Иди отсюль. Фактычна найбольш распаўсюджаныя пачатковыя ворагі ў гэткіх гульнях гэта сабакі. Гэта што? Фальшвеер. Запалкі. Батарэйка. Ну, у нас пакуль што няма гэтай самай. Няма ліхтарыка, таму батарэйка не надта патрэбная. Але агулам скрыня суперпрыемная. Дзесьці тут мы сустрэлі лася. Пачухаць. Ну, вось тое, што мы яе пакормім, гэта 100%. Але гэта дрэнныя навіны. Паваленае дрэва. О, тут нябожчык. Яшчэ бенз. Дрот. Анучы. Выдатна. Так, гэты жаўжык усё яшчэ тут тусуецца. Як твае справы? Чалавек-воўк. Той, што мы знайшлі бенз, гэта выдатна. Мы зараз ось сюды ідзем. Дзесьці праваруч ад нас спуск падзямелля. Як мы можам заўважыць, мапа не той, каб надта буйная, але тым не менш гэта адкрыты свет з вялікай колькасцю лакацый. То бок мы толькі трошкі пашвэндаліся, ўжо шмат чаго сустрэлі. Пры гэтым шмат з гэтага чаго нас трошкі намагаецца забіць. Шо, дзе? Спуск да падзямелля. Мы знайшлі гэтая халера падзямелля, але мне неяк сыкатна. Я бачу, там унутры ёсць капкан. Там штосьці чаўкае ўнутры. То бок гукі ідуць супер непрыемныя. Яшчэ капкан. О, з капканаў мы збіраем металалом. Металалом гэта супер карысна. Цвікі, дошкі. Там я бачу яшчэ трошкі дошак, яшчэ трошкі цвікоў, яшчэ трошкі дошак. Карысна. Цвікі і дошкі 100% патрэбныя, каб барыкадаваць вокны. Мы хутчэй за ўсё ўжо паспрабуем гэтае рабіць ужо гэтай ноччу. Так, што тут у нас? Тут я знайду спуск да падзямелля. Окей. Я не супраць. Мне просто трошки сыкатна. Яшчэ трошки металлолому. Дошки рыпяць. Драўляныя дзверы. Яшчэ драўляныя дзверы і пастка. Там я бачу грыбочки і ледзь не ўлезлі, дарэчы, у пастку. Выглядае так, нібыта тут можна, калі што, паначаваць.
У тым сэнсе, што ў нас тут ёсць лямпа. Ух, бляха, колькі у нас тут. Трошки пакінем. Гэта што? Пачак цыгарэт. Запалкі. Яшчэ грыбочки. В падзямелле, як я казаў, мы зараз не пойдзем. Зараз мы з вами будзем намагацца дайсці да хаты, таму што мы да халеры ўсяго налуталі, і нам гэтае ўсё трэба зберагчы. В сэнсе ноч. Чаму так цёмна? А, гэта дождж пайшоў? Гэта проста дрэннае надвор'е? Я спадзяюся, гэта проста дрэннае надвор'е. Так, все, рвем адсюль. Піпец, як цяжка без гадзінніка. А тут яшчэ і дождж пайшоў, то бок падчас дажджу мы відавочна не зможам дазнацца, ці вечар зараз ці не. Ох, матка боская, зноўку алень. Халера лось алень. Гнятаве ў сраку. Грибочки. Поваленное древо. Мы мусим дзесьці быць побач з домом. Во-во, знайшоў. Так. Хух, у нас дзве поўныя каністры. Дождж, гэта добрае надвор'е. Так. Але некалі табе дужа сыкатна. Матка боска. Вось як зараз вызначыць, калі будзе ноч. Так, у нас 2 грибочка. Яшчэ трэба знайсці адзін, каб атрымалася доза. Невядома чаго. Дарэчы, у нас адбылося захоўванне. Ці значыць гэта, што ўжо зараз ноч? Хутчэй за ўсё не. Мабыць. А можа і ноч. Штосьці рыкае і штосьці непакойна. Ну, слухайце, можа і не ноч пакуль што. Пакуль мы бачым, што адбываецца за межамі дому, хутчэй за ўсё яшчэ не ноч. Але, шчыра кажучы, я не ўпэўнены. Так, пакладзем гэта сюды. Фальшвер няхай у нас будзе. Магчыма, ён нас уратуе, то бок дадатковая крыніца святла можа раптоўна спатрэбіцца. Зараз атрымліваецца глядзім.
Дарэчы, колькі у нас ануч? Ануч 5, то бок можна зрабіць адныя бінты. Няхай будзе. Таму што нас трошки пабіла. Трошки, але пабіла, ўжо непрыемна. Бляха, бензин на дне каністры засталося, але засталося, таму ён займае цэлы слот. Так. У нас да халеры ўсяго, але ў гэткае надвор'е ў гэткае надвор'е я не рызыкну ісці далей. Далей на наступны дзень мы з вами пойдзем вось сюды ўверх. Тут у нас нейкая каплічка, каля каплічкі хтосьці стаяў. Хтосьці, хутчэй за ўсё, нядобры. Таму трэба будзе асцярожны з ёю. Мы можам скрафціць сабе трошкі зброі. 10 цвікоў і 2 дашкі ператвараюцца у зброю. А яшчэ у нас тут, бачце, схрон даволі значны. Давайте сюды все паскидываем. Ага, вось гэтак можна спліціць. Трошки запалак сабе оставим. Покинем дошку. Не, дошку не покинем. Бинты покинем. Галоўнае покинуть бинты. Каб калі што палікавацца. О, бляха! Холера. Я мискликнул и кинул фельдшвейр. Ну, зато и теперь мы будем ведать, як ён працуе. Сярэдняя кнопка мыши. А шо гэта? А, дождь скончыўся, ці што, ці як? Дождь скончыўся. Дык тады трэба... А, лямпа у нас не гарыць. Генератор працуе, і мы спалілі 1/10 паліва. Холера. Фельдшвер, дарэчы, гарыць доўга. Карысная рэч. Так, дальем гэтую няшчасную каністру. Все. Ну і цяпер мы, дарэчы, трошки ўзброеныя. Захоўванне было нядаўна. Не, ну давайте ўжо трошки жыць з наступствам сваіх дзеянняў. В тым сэнсе, што я трошки чэкну гайды, і гэта ўжо будзе несумленна, калі шчыра. І калі вось робім гэткія памылкі, то няхай яны застаюцца. Дарэчы, і святло змяняецца, то бок надыходзіць вечар. Ля. Тады ўжо ўсё. Бяжымо да хаты. Не ўсе гульні трэба перфекціць. Некаторыя гульні трэба проста жыць. Не заўсёды памылкі гэта дрэнна.
Так, ну што, ось цяпер ужо, я думаю, варта ўмыкаць генератор і хавацца. Цяпер ужо дакладна. Прыгожае святло, вось гэтае вечаровае. І ўжо дакладна набліжаецца ноч. Гонар гэтага трэба зжэрці дранік. Ну, няшчасны выпадак это таксама частка жыцця. Няшчасныя выпадкі здараюцца, і праз гэта ў нас здараюцца непрыемнасці. Калі б гэткага жыцці не было, то і ніколі ніхто не адчуваў бы няшчасця, просто таму што можна было б усё адкаціць. А ніякіх выклікаў, а ніякіх праблем. Дзверы зачыніць. Все, учапіліся ў дашку з цвікамі. Так, лямпа мільгаціць. Насамрэч, лямпа яшчэ ў нас зяе за вакно. І гэта, ну, гэта небяспечна, гэта відавочна прываблівае ворагаў. Але мы тут абароненыя не толькі сценамі, а яшчэ вось гэтай печчу, таму, хутчэй за ўсё, тут ёсць нюансы. Нагадаю, што вось гэтая печ, яна стварае вакол хаты, вось па гэтым усім трубкам, па хаце распаўсюджваецца нейкая субстанцыя, якая абараняе нас трошкі. І, ну, вось бачыш, гэта таксама частка прыгоды. Трэба зразумець і ўявіць, што ж там насамрэч было. Гэта, дарэчы, досвед я памятаю з дзяцінства, таму што абсалютна ўсе кніжныя серыі, якія я чытаў, былі без пачатку і без канца. Таму што кнігі як з'яўляліся ў бібліятэцы, проста калі з'явілася магчымасць, іх адкульсьці бяруць. Нават калі там ось нейкая серыя, якая нашмат кніг, і з сярэдзіны гэтай серыі вырвана 3 і пастаўлена на палічку. І ты пакрысе знаёмішся з персанажамі, уяўляеш сабе, як яно там было, як яно, магчыма, будзе, і нармалёва. Я гэта так часта практыкаваў, што гэта, наадварот, дапамагло развіцца фантазіі. Так. Хтосьці грукае ў дзверы, але я не буду адчыняць. Выбачце, але ў гэткую гадзіну я буду рабіць выгляд, што дома няма нікога. Пайшоў сабе. Уяўляеце такую сітуацыю? Вы забарыкадаваліся ў закінутай хаце, абароненай нейкай хтанічнай печчу, заціснуліся ў кут з дошкай з цвікамі, і хтосьці пачынае грукаць у дзверы. І без дранікшкаў, ну...
Мо гэта кур'ер. Мо нам дранікаў прывезлі. Скотыняка! Я ледзь не скончыўся толькі што. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Ух, дошка з цвікамі руліць. Гэта дакладна не кур'ер, шаноўныя. У яго рогі, гэта не кур'ер. Ну, шчыра, гэта карысны досвед. Але, бляха, не сярод начы ў хтанічным лесе. Не, ну калі адчыніліся дзверы, і, блін, які тут шыкоўны гук. Дзверы адчыніліся, і я, блін, літаральна адчуў, як яны адчыніліся. Візуальна гэта паказана слаба, але па факце аж лес не скончыўся. Кайфы. І вось гэты гук, як я разумею, гэта адзначаецца тое, што надыходзіць раніца. То бок дуже-дуже прыемны гук. Бау! Дзень трэці. Хух! І зноўку да нас завітаў гандляр. І зноўку час у нас спынены. Выдатна. Можна пашвэндацца па дому, паглядзець, дазнацца, што ў нас хапае металалому, каб зрабіць сабе капкан з ланцугом. Навошта можа спатрэбіцца камень, я не ведаю, але ёсць імавернасць, што яго... можна кідацца ім. Няхай будзе, гэта таксама атрымліваецца зброя. Палены можна будзе расшпіліць на дошкі, хутчэй за ўсё. У нас там ёсць цыркулярная піла, пігулкі. Дарэчы, пігулкі дарагія. Так, цвікі пакуль што скінем дакупы. Лікавацца не трэба. Дарэчы, вось тыя пашкоджанні, што мы атрымалі учора, яны зніклі. Драўляны... вось дзе ў нас дзверы! Халера, на трэці дзень я знайшоў, дзе ў нас дзверы. Тут можна было выходзіць, не лазячы праз праламаную сцяну. Карацей, няхай вось гэтая шафа тут назаўжды застаецца. Вось так і засунем. І будзем хадзіць праз халера дзверы. Наступнага разу, калі будуць грукаць, мы будзем ведаць, куды бегчы, каб павітацца, мабыць. Так, лампу вымкнем. Не, шафу ўсё ж такі варта соўкаць, таму што яна робіць нам шорткат да вось гэтай... да нашай схованкі. Спалілася, ну, 1,5. Так, гандляр. Цяжкі мешок. Посмешка. Показвай. Не, показвай. Мне здаецца, ці у нас тут павялічылася колькасць прадметаў. Гэта добра. Мы ўсё яшчэ не можам сабе дазволіць гадзіннік, але заўтра мы 100% набудзем. То бок вось дадамо пігулкі, і у нас атрымаецца акурат патрэбная колькасць лічбачак, каб ператварыць рэпутацыю на гадзіннік.
Піпец як патрэбны гадзіннік. Шчыра кажучы, упершыню, здаецца, на маёй памяці ось гэткая гульня, у якой піпец як патрэбны гадзіннік. Ага, ось той дзікун жэўжык, якога мы забілі, ён патрапіў у пастку. І, магчыма, таму у нас атрымалася яго забіць адным ударам. Гэта няблага. Але, ну, відавочна, праблема ў тым, што ў нас цяпер няма пастак удома. Так. Зараз мы трошки зальем бензіну у пілу циркулярную і паспрабуем ператварыць палена на да халеры дошки. Не адыходзім далёка. Перапрацаваць дрэва на дошку 25 бензіну. А колькі гэта? Давайте паспрабуем заліць. І там паглядзім. А, вось у нас унізе. Вось гэта колькі. А, во, бензин 153, то бок мы вось гэта залілі. 1/3 каністры гэта 150 бензу. О! З аднаго палена атрымліваецца 3 дошкі, і гэта супер добра. Што мы зараз будзем рабіць? Мы, па-першае, дзверы зачынім. По-другое, мы возьмем цвікі, возьмем дошки и паспрабуем вокны забарыкадаваць. Неабходна 3 дашкі і 7 цвікоў на одно вакно. Да халеры! Вітанкі, фейк мандрейк. Так, гульня страшная, падабаецца піпец. Так, мы, карацей, зараз з вами пойдзем. Ведаеце, куды мы пойдзем? Вось гэтае вакно. Забарыкадуем. Во, цяпер святло не надта прабіваецца. Яшчэ... Як на мяне... Ну, з улікам таго, што мы не спім у ложку, мы вось гэтую дзвер забарыкадуем. 4 дашкі, 7 цвікоў. Гэткім чынам мы адрэжам... А, пачакайце, я прыдумаў. Адсюль, вось з усіх гэтых 2 пакойчыкаў, ведаеце, што нам можа спатрэбіцца? Нам можа спатрэбіцца лямпа і вось тая тумбачка. І мы з вами проста пасунем іх. Ось гэткім чынам проста засунем у тое памяшканне, дзе мы ў асноўным тусуемся, а гэтыя 2 памяшкання проста адрэжам. Забарыкадуем дзверы. Вось сюды атрымліваецца яшчэ лямпа. Кватэру трошки пераплануем. Я выбачаюся. Дзень добры, дзень добры. Ова! Выдатна. Ось у нас цяпер ёсць дадатковая шафа, дадатковая лямпа.
Гэтыя два памяшканні нам не патрэбныя, таму гэтыя дзверы мы барыкадуем. Да пабачэння. Хух, выдатна. Ось шафа у нас дуже насамрэч небяспечная. Шафу, дарэчы, магчыма, варта яшчэ будзе падпіраць з гэтым аслінчыкам. Просто на ўсялякі выпадак. Гэтае акно ў нас забітае, гэта не забітае. Трымаем у галаве. 3 дашкі, 7 цвікоў. Нам патрэбна, вось за сённяшні паход, нам патрэбна будзе знайсці шонайменш 3 дашкі і 7 цвікоў. А, можа, у нас що засталося? А, у нас засталося 2 цвіка і 1 дашка, то бок ужо менш. Ужо менш. Іголкі пакладзем. Я не ўпэўнены, як яны працуюць, таму не трэба з'есці, не трэба. А, вось як яно выкарыстоўваецца, божухна. Ну так, сапраўды, гэтак больш зручна. Капкан з ланцугом. Ну вось, магчыма, калі мы не знойдзем дошкі-цвікі, то мы пад вось гэтае незабітае в акно скрафцім і паставім капкан. Так. Всё, гэта мы не закрываем, насамрэч. Таму што нам трэба будзе сюды забегчы, падключыць генератор і выбегчы. Калі будзе пачынацца вечар. Ну вось як у дождж зразумець, калі будзе вечар. Гэта ж жуда. А яшчэ вось з улікам мясцовай сістэмы проста позірку. Піпец, як дрэнна бачна. Так, карацей, бярем. А, вось у нас, дарэчы, яшчэ каменьчыкі ёсць, іх можна кідаць будзе. У пілу мы трошкі залілі. Ну шо, ўсё? Пачынаем дзень. Сыкатна, але давайте пойдзем, сёння пойдзем уверх, як я планаваў. Так, тут мы были? Не были. Опа-на! Вы поглядите, як мы добра зазірнули. Адразу ж. Адразу ж усё пайшло як трэба. Сёння ноччу мы будем выдатна забарыкадаваныя. А, вось мы зараз тут така. Берем трошки леворуч. Вау. Колоды стакаются по 2. Фиксуем. Ух, ні халеры сабе. Шаноўнае гаспадарства. Чаму я не зазірнуў сюды раней? Гэта нейкая лесапілка ці што? Выдатна. Просто пасядзім у хаце, ты сабе нават не ўяўляеш. У гэткіх гульнях піпец як утульна сядзець у хаце. Жарем дранік. Для храбрости. А вось тут мы бачым нейкія палі.
Ведаеце, што значыць палі? Гэта значыць, што па-першае, тут можа быць кукурудза, па-другое, тут можа быць вартавы, які будзе шпуляць у сраку. Альбо сабакі, якія бароняць поле. Ні халеры не бачна. Спалены будынак. Дзе? Я штосьці знайшоў, але нават не заўважыў, што знайшоў. Вось гэта? А, ну, здаецца, так. А, во, мы аж сюды прыйшлі. Гэта у нас пераход у іншую зону. Пакуль што спяшацца не будзем. Ну, дык у нас лідаральна гэтак было. Мы сядзелі сабе ў хаце ціхенька і дзвер халера адчынілася. Опа, на! Дзень добры. А тут ёсць што? У багажніку не, няма. Шкада. Ось, не спяшаемся. Я думаў пабегчы, і толькі я падумаў, заўважыў, што тут ёсць атрутныя грыбы. Бегаць па лесе. А, лось! Лось! Бежым. Бегаць па лесе можна толькі, калі гэта бегаць ад лася. Ці ад сабака. Так. Мы выйшлі зноўку да палёў. Вось палі. Ні халеры не бачна. У нас ёсць паходня, але ну, карыстацца паходняй у гэткае надвор'е, ну, не той, каб адчуваецца бяспечна. Ведаеце, як я хачу пабавіць сённяшні дзень? Мы з вами знайшлі да халеры калодак, да халеры цвікоў. Таму замест таго, каб займацца разведкай, мы з вами пойдзем да хаты. З калодзежа шосьці чутна. А, мы можам яму адрамантаваць, няблага. Так, у нас 6 колодок. 6 колодок гэта 18 дошак. І вы сабе нават не ўяўляеце, як гэта выдатна. Дождь скончыўся. Халера. Так. 3. Вось на дзве вось гэтыя рыскі, гэта у нас 50. Таким чынам у нас 19 дошак, 26 цвікоў. Выдатна. Давайте адрамантуем колодеж. Выпить. А, мы гэтак можам хіліцца прышпільна. І колькі заўгодна атрымліваецца. Няблага. Слухайте, я тут подумал, а дзвер таксама трэба забарыкадаваць. Так,
гэтае вакно падрыхтаванае. Давайте гэтыя вокны таксама мне падалося, или дзесьці там у далечыні я пачуў свінню. А, у нас цвікі скончыліся. Гэтае вакно застаецца незабрыкадаваным. Ну нічога, гэтая ўвогуле частка дому у нас падрэзаная. Дарэчы, у нас паліва не тое, каб шмат засталося. Таму што мы некаторую частку вытрацілі на пілаванне. Давайте зальем рэшткі у генератор. Генератора, калі не памыляюся, нам хопіць то найменш на 2 ночы. Гэта выдатна, калі шчыра. Зачынена. Ага, яшчэ мы можам паставіць дзверь. Але відавочна мы зможам яе паставіць толькі калі калі знойдзем яшчэ цвікоў. Давайте, калі дождж скончыўся, яшчэ трошки пабегаем, паглядзім на тыя палі. Без дажджу яны хутчэй за ўсё выглядаюць нашмат лепш. Так, вот тут мы ўжо ўсё палуталі. Вось гэтая халера палі. Я на 100% упэўнены, што вось паміж гэтымі кукурузінамі хтосьці будзе хавацца і хапаць на засрак. Опа-на! А яшчэ? А як туды залезці? Ля, дык гэта атрымліваецца лабірынт. У цэнтры яго... А, яшчэ я выпадкова патрапіў на нябожчыка. Так, штосьці мне не падабаецца гук. Што гэта за гук? Нейкае гудзенне у адным канкрэтным месцы. Карацей, гэты лабірынт трэба будзе прайсці, і там вось гэта скрыня, яшчэ далей я, здаецца, бачыў грыб. Калгасны сторож, ну так, відавочна, што ў гэтага поля трактар. О, мы знайшлі паліва. Выдатна. Не прайсці. Дзесьці тутака дакладна ёсць уваход. Вось у гэтае ўсё. Вось гэта, здаецца, уваход. Але пойдзем мы, відавочна, не сёння, таму што мы вытрацілі большую частку дня. І калі мы занадта задаследуемся, хутчэй за ўсё, нам будзе дужа боляча. Проста трэба зафіксаваць, што пасярэдзіне поле ёсць скрыня, а яшчэ вось з гэтага боку ёсць грыбочки. Нам патрэбен яшчэ адзін грыб, каб зрабіць сабе, вось бачыце грыбочки, каб зрабіць сабе да халеры ін'екцыю. Навошта я палез? Ну навошта? Ну навошта? Атрутны грыб, дарэчы. Хімерны грыб. Ну вось чым я думаў. Сёх, цяпер дакладна да хаты. Ніколі не рабіце вось у гэткіх сітуацыях спантанныя рэчы. Скрыня. О, скрыня гэта добра. Спантанныя рэчы могуць вас забіць. І хутчэй за ўсё заб'юць.
Не рабіце так. Хух. Зачынілі дзверы. Зачынілі дзверы. І зараз мы будзем... Выбачаюся, ставіцца. Шо гэта? Калі мы знаходзімся ў неасветленых пакойчыках уначы, гэта можа быць небяспечным для нас. Мы можам больш ясна глядзець удалечыню. Адзін раз на дзень я магу палікаваць сябе. Каля крыніцы электрычнага святла навігатар. Адзін раз на дзень я змагу дазнацца сваю пазіцыю на мапе. Магу лікавацца грыбамі. То бок гэта ў нас прамацоўка? Гэта ў нас павышэнне ўзроўню персонажа? Так, ну давайте думаць. Так, дарэчы, падчас гэтага не ідзе час, я спадзяюся. Калі шчыра, для мяне здаецца найважнейшае будзе лікаванне грыбамі. Грыбоў тут да халеры наўкол. А аптэчкі крафціць і выкарыстоўваюць не толькі проста. Ці далёказоркасць, ці грыбы. Няхай будзе вось гэта. Негатыўны. То бок мы абіраем штосьці пазітыўнае, штосьці негатыўнае. Вау. З прапанаванага. Прышпільна. Цікавая сістэма, мне падабаецца. Карацей, цяпер у цемры, калі мы будзем знаходзіцца, нас будуць забіваць. Просто таму, што ось так. Наступная доза ўжо патрэбна не 50, а 150. Жосць. Так, у нас усё яшчэ дзень. Ну, стаецца так, яшчэ дзень. Так, ці лепш мы глядзім удалечыню? Ну, здаецца так, дарэчы. Для разведкі, для пачатковых гэтых самых, гэта самае тое. Можа, не будзем штосьці негатыўна абіраць. Ну, нам там напісалі, што штосьці негатыўнае абавязкова. Я тут узгадаў, што ў нас дзесьці вось тут така была да халеры паляна з атрутнымі грыбамі. Ці можна іх збіраць, я тут падумаў. Не думаць аб дрэнным. Паспрабуем. І тут абавязкова так, усё максімальна жыццёва. Атрутныя грыбы, дарэчы, збіраць нельга. Шкада. І халеры сабе. Гэта хто паставіў? Здабылі трошкі металалому і не страцілі трошкі здароўя. Увогуле пад ногі тут глядзець дуже карысна. Так, трэба трошкі разгрузіцца. Металалому у нас ужо 9. А на капкан з ланцугом патрэбна 2. Ну, то бок мы тэарэтычна можам зрабіць ужо 4 капканы. Няблага. Пляшка гарэлкі. Гэта, дарэчы, выдатна, таму што для таго, каб скрафціць паходню, нам трэба літаральна пляшка гарэлкі.
ці бензин, відавочна. Гэта што? Паляніца. Гэта хіл? Ну, хутчэй за ўсё хіл, то бок у нас тут ўжо вечарэе, дарэчы. Вечарэе. Для таго, каб палепшыць варштат, трэба дошкі і цвікі. Окей. Нам тут зазначалася, што для таго, каб... аб чым я распавядаў? Нам распавядалася, што герой не адчувае ні смагі, ні голаду. Адпаведна, ежа для звычайнага жыццёвага не патрэбная, то бок хутчэй за ўсё яна лікуе. Так, шафу мы яшчэ падапрэм крэсілкам. І ўсё, і хаваемся. Ужо вечарэе, бачце. Спадзяюся, гэтую ноч мы таксама паспяхова перажывем. Запальваем святло, таму што ў нас зазначалася, што цяпер, калі мы ў цемры, то для нас гэта небяспечна. Мы гэткую абралі негатыўную рысу. Віншую, шаноўнае гаспадарства, у цемры яшчэ больш небяспечна. Дранікі з малаком. Забыліся сёння смятану набыць. Мільгаценне лямпы, як я зразумеў, адзначае пачатак ночы. Калі што, паліва ў нас пакуль што яшчэ дастаткова. Калі што, дарэчы, можна яшчэ гэтую лямпу запаліць, але, шчыра кажучы, я не ўпэўнены, ці прапрацавана тут тое, што вось калі мы запальваем дзве лямпы, то вытрачаем больш электраэнергіі, чым калі запальваем адну. Тым больш, што калі я не памыляюся, генератары працуюць не гэтак. То бок генератар проста выпрацоўвае электраэнергію, а ці спажываем мы ці не, гэта ўжо не гэтак важна, таму трэба запальваць усе лямпы. Так, пайшлі страшныя гукі. Дашка з цвікамі чакае вас. Завітвайце. Гэтую лямпу вось гэтак пасунем, каб трошкі больш бачыць. Аля! Дзверы адчыніліся. Я толькі што іх зачыніў, а яны адчыніліся. Не, я туды не пойду. Не, я туды не пойду, не. Не, я туды не пойду. З іншага боку, не лепш.
Бляха, пипец, якая кайфовая гульня. Не, я туда не пойду. И козяне за стеной. Трымаем на поготове дошку с цвікамі. Это что за гук? Фішка ў тым, што вось тыя дзверы у нас нічым не зачыняюцца, і ўваходныя дзверы у нас нічым не зачыняюцца. Ай-яй-яй! На табе! Шабачка! Пня табе ў сраку. Кавалак мяса залуталі. Адапхнуў шафу, скотыняка. Яшчэ шабачка. Яшчэ кавалак мяса. Я нібыта прыстасаваўся да мясцовай баявой сістэмы. Але, ну, відавочна, вось гэтыя дзверы адчыніла не шабачка, ні халеры. На штосьці яшчэ набліжаецца. Хто яшчэ? Ну, ранак, давай, ранак. Хух. Нарэшце, божухна, як стресова. Так, мяса можна кідаць, выкарыстоўваючы як прыманку. Ух. Дарэчы, шаноўныя, мы ж нарэшце можам здабыць сабе гадзіннік. Так, залежыць ад генератара, тыя, што з мазгамі сочаць за спажываннем энергіі. Ну, я, канешне, выбачаюся, але ў нашых умовах відавочна генератар без мазгоў. Так, трэба штосьці запрапанаваць. На табе. Гадзіннік! Праваруч у нас цяпер гадзіны вісяць. Уа! Хе-хе-хей, божухна! Так, адразу бяжым выключаць генератор. Паглядзім, колькі там засталося. Ну, карацей, на одну ноч вытрачаецца 1,5 з 5 ячэек. Нормалёва. Уй, гандляр, ты сабе не уяўляеш, як я тебе рады бачыць. Ці ёсць што табе паказаць? Не, няма чаго. Захоўванне адбываецца пасля размовы з гандляром. Окей, фіксуем. Пігулкі гэта хілкі, як я разумею. Камяні мы возьмем, гэта наша далекабойная зброя. А гадзіннік, атрымліваецца, трэба атрымаць
у кішэні, каб ён паказваў прышпільна, то бок ён займае ячэйку інвентара. Пачакайце, я што, генератор не пагасіў? Во. Слухайце, выдатна. Так, вось зараз пабег вымкнуў. Я тут ужо абжыўся, вось гэтая хата ўжо як родная, усяго толькі 3 дні прайшло, а ўжо піпец як утульна сябе адчуваю. Ну, вядома, каб утульна адчуваць, трэба забарыкадаваць дзверы. Трэба, дарэчы, дазнацца, ці можна неяк дзверы фіксаваць, не барыкадуючы іх, то бок, ну, не хочацца кожнага разу адрываць. Гэта ж нерэнтабельна. Шафа, гэта да халеры нязручная, то бок, ось гэтай ноччу літаральна просто зайшлі да нас 2 сабакі. Просто зайшлі 2 сабака, 2 дужа непрыемных жэўжыка. Прыйшлося іх забіць. Так, ну мне падабаецца. Мне абсалютна падабаецца. Хутчэй за ўсё, заўтра мы пачнем раней. І больш пройдзем. За 2,5 гадзіны мы пражылі 3 дня. Матка боская, ты ашалеў ці што? А зараз мы з вами пойдзем да Шаграэльчыка. Дзякуй, Рэгана. Будзем спаць, будзем адпачываць, будзем пераварваць усё тое, што адбылося, таму што, ну, піпец як страшна насамрэч. Яшчэ нічога не адбылося, мы проста сустрэлі аднаго дзікуна і 2 сабак. Ну, яшчэ і ад лася пабегалі. Але піпец як атмасферна, піпец як кайфова. Дзякуй, беляшек. Так, Пюрбай, зараз будзем жэрці і піць і адпачываць. Дабранач усім, дабранач Рэгана, беляшек, ауч патата, Пюрбай. Яшчэ раз велічэзны дзякуй крывічанцы, што завітала, што зрабіла хайп-трэйн. Всё на сёння. Ляцім да каточка.